З вами девайсы актуальныя навіны, вынаходніцтва ў тэхналогіі гаджетаў і, канешне, не абменем камп'ютарныя гульні. Славацкая кампанія «Бажена» стварыла мабільны комплекс, які можа выкарыстоўвацца паліцыяй супраць масавых беспарадкаў. У яго склад уваходзіць адмысловы чатырохколавы браневік са складным шчытом і помпавай станцыяй, каб паліваць натоўп вадой. Паводле спецыфікацыі «Бажена Рыот» дазваляе стрымліваць натоўп сотні чалавек і бараніць сілавіку ад куль калібру 7,62. Апрача гэтага тэхніка здольная развіваць хуткасць да 40 км на гадзіну. Комплекс таксама можна выкарыстоўваць для распылення слёзацечнага газу. Мінімальная шырыня шчыта 4,5 метра, але яго можна рассунуць да 7,5. Для хуткага пераходу ў наступ машына можа падняць шчыт, каб паліцэйскія маглі прайсці пад ім. Вага толькі шчыта 3 тоны. Колькі будзе каштаваць падобная тэхніка і каму яна будзе прадавацца, не ўдакладняецца. На фоне апошніх падзей у Менску застаецца спадзявацца, што падобную тэхніку мы будзем назіраць толькі на відэа. Тым часам у Францыі рыхтуецца да малекулярных гонак. Галоўнымі аб'ектамі спаборніцтва стануць адмысловыя малекулы, здольныя перасоўвацца па залатой паверхні пад уздзеяннем знешніх сілаў. Кіраванне, так бы мовіць, аўтамі будзе адбывацца з дапамогай тунэльнага мікраскопа і надзвычай вострай іголкі, на якую будзе падавацца напруга. Механічна ўздзейнічаць на аўты забаронена. Па правілах перамяшчэння павінна адбывацца дзякуючы энергію электронаў, якія вы пераносіце на малекулу зляза іголкі. Гонкі будуць адбывацца ў лабараторыі Цэнтра распрацоўкі матэрыялаў і структурных даследаванняў Тулузе. Кожная з аўтаў павінна будзе праехаць амаль 100 нанометраў з рознымі паваротамі і прамымі за 38 гадзінаў. У выпадку аварыі машыну дазволяць замяніць, аднак мяняць іголку забаронена. Арганізатары адзначаюць, што галоўная мэта гонак, акрамя спаборніцтва паміж навукоўцамі, удасканаленне метаду назірання за адзінкавымі малекуламі і кантроль іх перасоўвання. Перад намі разумныя матацыклетныя пяльчаткі з убудаванай сістэмай навігацыі. Стваральнікі лічаць, што менавіта іх прылада значна лепшая для байкераў, чым навігатар у тэлефоне. Сістэма атрымала назву Turn Point і складаецца са звычайнай пяльчаткі і трымальніка. У яго змяшаецца прылада, якая з дапамогай Bluetooth сінхранізуецца са смартфонам карыстальніка, дзе адмыслова распрацаванае прыкладанне ажыццяўляе навігацыю і падае дадзены. Калі кіроўца матацыкла набліжаецца да павароту, светладыёд на прыладзе пачынае мігаць, паказваючы, на якой адлегласці знаходзіцца паварот, а затым і кірунак павароту. Падчас руху кіроўцы самі могуць спраўдзіць, як далёка знаходзіцца наступны паварот, проста злучыўшы вялікі і указальны пальцы разам. У дадзены момант стваральнікі збіраюць грошы на Kickstarter, каб запусціць пяльчатку ў паўнавартасную вытворчасць. Чакаецца, што раздробны кошт прылады складзе $250. І ў свет камп'ютарных гульняў, а дакладней старых добрых стратэгій у рэальным часе. Blizzard афіцыйна абвесціла аб стварэнні рэмастэрынг-версіі арыгінальнай стратэгіі StarCraft з дадаткам Brood War. Гульня была выпушчана яшчэ ў далёкім 98 годзе і стала адной з самых важных гульняў у кіберспорце. Паводле стваральнікаў, пасля рэмастэрынгу механіка і сюжэт гульні застануцца некранутымі. Змены ў StarCraft Remastered датычацца выключна паляпшэння аўдыо і графікі. Цяпер гульня будзе падтрымліваць дазвол ажно да 4К. Таксама перамаляваныя ўсе юніты і мапы. Акрамя касметычных паляпшэнняў, гульня будзе падтрымліваць мультыплеер праз Battle.net. Рэліз StarCraft для Windows і Mac папярэдне запланаваны на лета. Адметна, што StarCraft таксама часта выбіраецца як платформа для трэніроўкі штучнага інтэлекту. Аднак у гэту гульню камп'ютар дагэтуль прайграе чалавеку. І прыемная навіна для ўсіх аматараў MMORPG. Анансаваная яшчэ 9 гадоў таму шматкарыстальніцкая ролевая гульня з элементамі стратэгіі ў рэальным часе Kingdom Under Fire 2 афіцыйна выйдзе на тэрыторыі СНД. Паўнавартасны запуск адбудзецца да канца 2017 года на платформе 4Game. У адрозненне ад большасці канкурэнтаў, гульня дазволіць не толькі махаць мячом, але і камандаваць уласнай арміяй, у якой знойдзецца месца для пяхоты, кавалерыі, нават гарматаў. Па словах распрацоўшчыкаў, яны выдаткавалі на вытворчасць гульні больш за $80 мільёнаў.